мільйони ахвяраў у 20-е і 30-е гады паціху перапампавалі ў ахвяры айчыннае, так званай вайны, другой вайны. Каб схіліць, беларусаў загінула нашмат менш падчас вайны. Гэта тая статыстыка. І на сёння, каб не тыя ахвяры і каб не ўсё, нас павінна было быць нават на сучаснай тэрыторыі Беларусі па падліках усіх спецыялістаў блізу 15-18 мільёнаў, а нас у 2 разы менш. На адкрыцці помнікаў героям Кастусю Вінцэнту Каліновскаму, Андрею Тадеушу Касцюшка 2 гады таму у кафедральным саборы былі сказаны словы: «Вось мы стаімо перад вами, нашыя героі, спакойныя твары. У свой час вы ведалі, што трэба рабіць, і рабілі. Раз вы ўсталявалі нам манументы, то і вы ведаеце, што трэба рабіць». Я просто зарол у залі: «Дык рабема! Не чакайма, што хтосьці за нас зробіць. І зноў, нашу беларускую справу за нас ніхто не зробіць. Але ў амерыканцаў заўсёды кажуць нам: мы дапамагаем тым, хто змагаецца. Хто чакае і лісты піша, у нас рукі не вельмі. Давайма змагацца. І гэтыя крыжы нашыя нам духовны падмурак, каб, гледзячы на іх, прыходзячы сюды, мы натхняліся і ведалі, што беларусы, дзе б не былі ў свеце, яны жывыя. Дык жыве Беларусь! Жыве!